Звычайны паход у лес за грыбамі брастаўчанін Вячаслаў Сарока запомніць надоўга. Мужчыну ўзрушыў бязлітасны ўчынак над безабароннай жывёлай. Хтосьці пакінуў чацвералапага ў лесе, прывязаўшы яго да дрэва. Застацца абыякавым Вячаслаў не мог. Понимаю, что кто-то ее привязал уже, чтобы назад не возвращаться. Попытался ее отрезать, эту веревку. Вот. Она мне не давалась, потому что кусала. Напуганная была и кусалась постоянно. Вот. Ну, руку подставил, за руку вцепилась, я тогда вообще веревку ей тогда уже перерезал. Она начала бегать то к трассе сюда, то вглубь леса. Колькі дзён правяла там жывёла да моманту яе выяўлення, невядома. Аднак забраць пакутніка Вячаслаў магчымасці не меў. Толькі праз пэўны час ён са сваёй суседкай зноў вярнуўся на ранейшае месца. Здзіўленнем стала карціна, якую людзі не чакалі ўбачыць. Тая ж сабака на тым жа месцы нікуды не сыходзіла. Быццам чакала гора-гаспадара. Хтосьці паспеў для жывёліны і міні-будку зрабіць. Тут уже как можно оставить это животное в лесу на погибель? Поэтому решено было уже, даже не было у нас куда везти, как везти, кому везти. Передержка не находилась, но решили его отсюда забирать. Ведет себя замечательно, очень дружелюбный пес. Явно был он в хозяйских руках. Хто адвёў сабаку ў лес і пакінуў там на волю лёсу, пытанне адкрытае. Зараз жывёла знаходзіцца на часовай ператрымцы. На жаль, гэта не адзіны выпадак жорсткага абыходжання з братамі меншымі. Усё яшчэ знаходзяцца нелюдзі, якія здзекуюцца над безабароннымі жывёламі. За жестокое обращение к животным и за несоблюдение правил содержания домашних животных предусмотрена ответственность по КоАП. Это Кодекс административных правонарушений. Также есть статья в Уголовном кодексе. И сейчас мы ожидаем принятия новых правил содержания домашних животных, где будут учтены все пожелания. Сабака хатні, упэўнены часовыя гаспадары. Боча, так назвалі яго, вельмі добры і ласкавы ў адносінах да людзей, нягледзячы на тое, як некаторыя з ім паступілі. Галоўная задача сёння, перш чым шукаць яму новы дом, спачатку дапамагчы аднавіцца. Юлія Сілюк, Аляксей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».